Чацвёра вушэй у пералеску. Жыў быў адзін маленькі, кругленькі, стракатенькі чорна-белы клубочак. Калі ён нарадзіўся, усе казалі: «Які ж прыгожы ў нас трусік!» А як што ён цешыўся: «Ухці!» Яго пачалі называць ухцікам. Але маленькія пухнатыя клубочкі нараджаюцца не толькі ў трусоў. У той самы дзень на свет з'явіўся і маленькі зайчык. Ён увесь час рабіў «Ахці!» і яго пачалі клікаць ахцікам. Як вушастыя ладзілі. Быў адзін духмяны, ціхі пералесак. Ціхі ён быў, пакуль тут не пасяліліся ахцік з ухцікам. А ўчора было яшчэ горш. Сябры будавалі сабе хатку і колькі пры гэтым нарабілі вэрхалу. «Ахці! Які прыгожы ранак!» «Ухці! А як же, калі мы разам?» «Вядома, агульная хатка – гэта найлепшая ідэя, якая ў нас магла з'явіцца». «Мне здаецца, ухцік, што нам трэба прыбрацца. Тут мы нават кубак да сняданку не знойдзем». «Я памыю посуд. Збегаю па ваду». Хутчэй бы ён вярнуўся. Нас чакае вялікае мыццё. Усклікнуў ухцік і паляцеў дадому, як вадаспад. Ой-ой! Не трэба было так спяшацца, ухцік! А на посуд амаль не засталося. Мне што, зноў трэба ісці да крыніцы? А куды ж яшчэ? Ці ты баішся хадзіць па лесе? Не баюся. Ну, я... Пайшоў. Я се прала. Ахцік мы ў бялізну. Сонейка сушыла, а муха пільнавала. Але ухціка ўсё не было. Лепш пашукай яго, мушка. Ці не здарылася чаго? Дапамажыце! Аса! Аса! Ахці! Я думаў, што мы будзем мыць посуд, а не мыцца самі.
Смяяўся Ахтік. А Ухтік крышачку пакрыўдзіўся, але ён не хацеў псаваць сябру настрою і толькі прабурчэў. Ну і што? Трошкі лапкі падкасіліся. А цяпер глядзі, дружа, як я хутка ўсё зраблю. Які ты добры, Ахтік, што хочаш мне дапамагчы. Але я... У дваіх мы ўсё хутчэй зробім. Ну вось, падумаў Ахтік, я цяпер вяшак. Але ён таксама не хацеў псаваць сябру радасці і таму нічога не сказаў. Цудоўна! Пакуль усё высахне, я згатую вячэру. На шчасце, посуд высах хутка, а Ухтік паспеў згатаваць сапраўдны пір. Духмяныя кветкі канюшыны, жмені чатырохлісніка і сакавітыя капусныя лісты. У маім жывоціку ўжо бурчыць. Ох. Ухтік хацеў цешыцца, але не паспеў, таму што заснуў, як за печ заваліўшыся. Ахтік быў сапраўдны сябар, а сябры, як вядома, робяць усё разам. Таму хутка спалі ўжо абодва вушастыя. Пераклад Вераніка Бялькович. Чытала Руся Шукюрова. Ты же пуши.